Уладарка анёлаў і выбраных. Гэтыя звяртанні кажуць мне пра тое, што неабходна цябе наследаваць, калі прагнеш дайсці да неба. Ты добрая правадніца, якая стала вядзе слугаў і дзяцей сваіх да Езуса Хрыста. Малю цябе, прывядзі мяне да свайго нябеснага дому і зрабі так, каб я заўсёды ішоў тваім шляхам, які вядзе да яго. О, дапамога, журба мая вялікая, перашкоды шматлікія, сцежкі камяністыя, а церні жыцця балючыя. Вядзі мяне, апякуйся мною заўсёды, каб я не збочыў з дарогі, што вядзе да вечнага жыцця. Дзева беззаганная, Маці Божая і нашая Маці, маліся за нас да Езуса. О, беззаганная Дзева, у дні Тваёй славы не забывайся на трывогі бедных людзей. Звярні міласэрныя вочы на тых, хто знаходзіцца ў смутку і роспачы, хто змагаецца з цяжкасцямі, вусны якіх няспынна чэрпаюць горыч з кубку жыцця. Змілуйся над тымі, хто страціў сваіх блізкіх, і над тымі, хто любіць адзін аднаго, але жыве ў разлуцы. Змілуйся над самотнымі сэрцамі. Змілуйся над тымі, каго любім і за каго хвалюемся. Змілуйся, уладарка святая, над тымі, хто плача, моліцца і пакутуе. І дай нам усім надзею і святы мір. Амэн.